Горад не застылая ў камяні выява, ён жыве і развіваецца. І генплан, прыняты ў 2003 годзе, сёння ўжо не дазваляе Брэсту крочыць у нагу з часам. У 2011 была спроба карэкціроўкі генплана, але з-за таго, што горад выходзіў на землі сельгаспрызначэння, яго не зацвердзілі. Сёння галоўны архітэктар горада Мікалай Уласюк будучы Брэст бачыць кампактным. В основу, наверное, концепции будет положена все же идея компактного города. То есть не выходить на новые территории, потому что новые территории – это огромные затраты по сетям, по инфраструктуре, по дорогам, в связи с этим и обслуживание всех этих коммуникаций, а посмотреть, как наиболее эффективно можно сегодня использовать те территории, которые в городе имеются. Гэта тэрыторыі і былых прамысловых прадпрыемстваў, і ўздоўж чыгункі. Па новых нормах санітарныя зоны паменшыліся, а значыць, ёсць сэнс паглядзець, як іх можна ўладкаваць. Калі Брэст не будзе больш расці ў шырыню, правамерна меркаваць, што ён будзе расці ў вышыню, але не так, гаворыць галоўны архітэктар. Высоткі будуць расці там, дзе неабходна сфармаваць сілуэт забудовы, напрыклад, уздоўж Варшаўскай шашы. Ну, видение мое – это город среднеэтажный. Более комфортная среда создается не высотными зданиями, а зданиями среднеэтажности до пяти этажей. Сегодня мы, в общем-то, возвращаемся как бы на новом витке к теме квартальной застройки. Ведем разговор о том, что нужно проектировать дома, где есть парадный подъезд и дворовой подъезд, входы в дом. Когда вы на машине подъезжаете к парадному подъезду, главному входу, а выходите во двор, либо ваши дети гуляют, выходят с другого подъезда, где нет транспорта. Жыллёвыя і сацыяльныя забудовы, зялёна-паркавыя зоны, веласіпедная інфраструктура – ўсё гэта павінна знайсці адлюстраванне ў карэкціроўцы генплана. Прычым мяркуецца ўлічваць меркаванні не толькі спецыялістаў, але і гараджан, якім яны бачаць Брэст. Ну, там, где есть исторический центр, он должен быть историческим. А на периферии, наверное, да, современное здание. Не хватает, может быть, да, парков у нас, конечно. И деревья эти еще там тоже вырубаются, тополя. Немножко зелени, может быть, и можно было бы. Дома строятся, жилой сектор строится, но как-то все так скромненько как-то. Даже если взять вот юго-запад, там та застройка, дома, дома, как-то нет вот чего-то такого, ох-ах. Пускай сохраняется история. Надо же детям будут говорить: вот это, смотри, это с какого времени, это с 18, с 19 века. Им рассказать, историю забывать нельзя. Думкі і інтарэсы гараджан мяркуецца вывучыць яшчэ да пачатку распрацоўкі горадабудаўнічага праекта, хаця заканадаўства гэтага і не патрабуе. По-хорошему, надо вначале с жителями обсудить, что бы хотели жители видеть в городе, да, какие акценты хотели бы расставить в городе, приоритеты, вектор развития города. Потом вот результаты этого общественного обсуждения должны послужить основой для разработки заданий на проектирование. Да канца мая на сайце гарадскога выканаўчага камітэта з'явіцца карта горада і анкета, дзе грамадзяне змогуць выказаць меркаванне наконт таго, як развівацца Брэсту далей. А ў інфацэнтры гарвыканкама размесцяць карты горада, агульную і цэнтральнай часткі, на якіх брастаўчане змогуць пазначыць месцы, якія трэба пакінуць нязменнымі, а якія варта змяніць. Гарадскія ўлады запрашаюць усіх жыхароў Брэста ўзяць актыўны удзел у абмеркаванні генплана. Каму, як не гараджанам, вырашаць, якое аблічча будзе мець іх горад. Людміла Салзана, Тыгран Акапян, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».